Сёння мы з вамі чытаем 123 санет Уільяма Шекспіра. Гэты санет, я прыгадаю, прысвечаны Фэюз, сябру нашага паэта, і вельмі хуценька мы а, дайдзем да санетаў, прысвечаных даме, і яны будуць зусім іншымі. А сёння мы пачытаем санет у перакладзе Владзіміра Дубоўкі на беларускай мове і потым пачытаем санет на мове арыгіналу. Не спадзявайся, час, што я інакшы. Усе піраміды цуд малы зусім. На новы лад стар'ё паніцаваўшы, як дасягненнем, хвалішся ты ім. Наш век кароткі. Дзіва ў тым, якое, калі стар'ё за навіну даеш. Здаецца нам, і мы ствараем тое, што створана ў мінулым часе лепш. Навошта мне ўсе твае табліцы? Мінулыя і сённяшнія дні ты апрануў такою небуліцай, што не адрозніш праўду ад хлусні. Я кляўся ў тым, што быў і буду верным, а на цябе увагі мы не звернем. No, time, thou shalt not boast that they do change. Thy pyramids, built up with newer might, to me are nothing novel, nothing strange. They are but dressings of a former sight. Our dates are brief, and therefore we admire what thou dost foist upon us that is old, and rather make them born to our desire, than think that we before have heard them told. Thy registers and thee I both defy, not wondering at the present nor the past, for thy records and what we see does lie, made more or less by thy continual haste. This I do vow, and this shall ever be. I will be true, despite thy sighs and thee.